Лукашенко набраў новых закладнікаў. Джон Коул заявіў, што ЗША спадзяюцца вызваліць усіх палітвязняў да канца года. А бацька Анжэлікі Мельнікавай пацвердзіў ейнае перабыванне ў Беларусі. Галоўныя навіны ў аб'ектыве. Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами Вітаўт Ціўчык. Запрашаю на інфармацыйны вечар. Спецпасланнік ЗША ў Беларусі Джон Коул спадзяецца на вызваленне ўсіх палітвязняў да канца года. Адпаведную заяву ён зрабіў у інтэрв'ю амерыканскім журналістам. На дадатак, дыпламат, які напярэдадні наведваў Менск у межах перамоўнага працэсу з Лукашэнкам, пацвердзіў, што з 250 памілаваных асобаў 235 засталіся ў Беларусі. Ян Федарович працягне тэму. Кацярына Андрэева на волі. Журналістку Белсату разам з яшчэ 14 палітвязнямі лукашэнкаўскі рэжым прымусова выслаў у Літву. За кратамі Кацярына правяла амаль 5,5 гадоў. На вялікі жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, застаецца на сённяшні дзень у калоніі. І гэта вельмі балюча для мяне. Я думаю, што ягонае вызваленне будзе справай майго жыцця ў найбліжэйшы час. Я прыкладу ўсе намаганні, і ўсё, што ад мяне залежыць, я для гэтага зраблю. Некаторыя з вязняў нарэшце пабачыліся са сваімі сем'ямі, з якімі іх гвалтоўна разлучылі на працяглы час. Многія не хавалі эмоцыяў. Планы на вечар, каб пазнаёміцца з дачкой, і ўсё зразумела, бо я яе ні разу не бачыў, таму ну і трэба прывыкнуць да гэтага свету, пасля цемнаты трэба прывыкаць. У ліку вызваленых і высланых за межы Беларусі асобаў праваабаронца Насталойка, каардынатарка валанцёрскай службы вясны Марфа Рабкова, сябра рады гэтай арганізацыі Валентин Стэфанович ды іншыя. Аперацыя іхнага выдварэння з краіны заняла 2 сотняў, распавялі былыя вязні. Назвалі прозвішчы, сказалі, што 3 хвіліны на зборы. Я паспеў сабраць нейкія рэчы там, і потым дагляд правялі, троху пачакаў, потым, калі я выйшаў, там уже былі людзі ў цывільным, нам надзелі на галаву шапкі, каб мы нічога не бачылі, кайданкі, у такім выглядзе мы ехалі з Магілёва ў Менск. Ну і там, уже па іх дзеяннях я зразумеў, што, відаць, будуць вывозіць, таму што нас пазабіралі турэмныя рэчы. Усім 15 палітзняволеным, якіх выслалі з Беларусі, улады не аддалі пашпартоў. Цяпер былыя вязні ў Вільні, іх чакае працэс рэабілітацыі. Праваабарончыя арганізацыі нададуць ім жытло ды доступ да медабслугоўвання. Зараз людзі адпачываюць. Я ўпэўнена, што мы зможам пабачыцца ў бліжэйшай будучыні, і тады я змагу ім асабіста выказаць усіх падзяку за іх стойкасць, за іх гераізм, канешне, падзяку ўсім тым, хто людзей прывітаў і зараз імі займаецца. Яны прайшлі вялікі цяжкі путь, яны вытрымалі, не зламаліся. Тым часам праваабаронцы апублікавалі спісы памілаваных Лукашэнкам. Паводле інфармацыі праваабаронцаў і офісу Святланы Ціханаўскай, выпускаць палітзняволеных з калоніяў пачалі толькі сёння. Пра вязняў сёння падчас размовы з прапагандыстамі згадаў і Лукашенко. Там из 235 человек, может 30, может 40, которые могут, если вдруг что-то произойдет, могут опять БЧБ флаги взять в руки. Шапку надеть меняется, да, Вася? Да, но мы их знаем. И прежде чем их выпускать, они все взяты на контроль спецслужбами и милиция. Поэтому вы не переживайте, что мы их выпустим. А спецпасланнік Трампа Джон Коул засведчыў, што было няпроста дабіцца, каб частцы вызваленых палітвязняў дазволілі застацца ў Беларусі. Ён узняў і іншыя пытанні ў дыялогу з Лукашэнкам. Дадатковыя арышты, калі мы вызвалім, напрыклад, 10 чалавек, ці збіраюцца яны арыштаваць 10. Я думаю, што гэта ўпершыню. Я спадзяюся, што мы зрабілі на яго ўражанне, што гэта ненармальныя паводзіны. Паводле крыніцаў Белсату, не ўсе палітвязні з апублікаванага спісу адбывалі пакаранне ў турмах або калоніях. Некаторыя з іх былі на так званай хатняй хіміі. Ян Федарович, Белсат. Між тым, рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюць, у тым ліку супраць прадстаўнікоў рэлігійных супольнасцяў. Паводле праваабаронцаў вясны, 16 сакавіка затрымалі ксяндза Анатоля Парахневіча, пробашча парафіі ў Альковічах. Таксама ў сярэдзіне сакавіка былі затрыманыя яшчэ 6 чалавек, сярод іх як вернікі, гэтак і прасвітары евангельскіх цэркваў.
2 ужо вызвалілі пасля допытаў, яшчэ 4 застаюцца за кратамі. Таксама вядома пра затрыманне 5 украінскіх уцекачоў, якім дапамагала царква. Пакуль няма інфармацыі, у чым іх вінавацяць. Тым часам фігурантаў так званай справы кнігароў перавялі ў СІЗА КДБ. Сярод іх Зміцер Колас, Алесь Яўдаха, Вацлаў Богданович і ягоная дачка Вікторыя, якую раней ужо затрымлівалі і адпускалі. У пачатку сакавіка сёлета КДБ прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем кааліцыю незалежных выдавецтваў. Менавіта пасля гэтага рэжым і распачаў масавае затрыманне выдаўцоў і кнігараспаўсюднікаў. Фонд салідарнасці «Байсол» працягвае экстраны збор сродкаў на суму 250 тысячаў еўраў для 250 вызваленых у чацвер вязняў. На гэты час сабрана ўжо больш за 60 тысячаў еўраў, а пры гэтым у сацыяльных сетках сума збору выклікала рэзананс. Беларусы абмяркоўваюць бяспеку перадачы сродкаў, бо пераважная большасць вызваленых, 235 чалавек, засталіся ўнутры нашай краіны. Што кажуць у самым фондзе, мы распыталі ў прадстаўніка «Байсол» айца Александра Кухты. Спецыфіка менавіта працы фонду «Байсол» у тым, што мы працуем так з беларусамі. Адна з мэтаў увогуле нашага існавання, стратэгічных мэтаў у тым, што мы пашыраем культуру салідарнасці паміж беларусаў. Фонд «Байсол» ўсё ж такі існуе ўжо больш за 5 гадоў. У нас ёсць некаторы вопыт разумення рызыкаў і вопыт працы з імі. І таму, калі мы ўсё ж такі адважыліся аб'явіць вялікі збор на 250 тысяч, то бок каб кожнаму чалавеку дасталося па 1000, гэта аўтаматычна азначае, што мы ўжо прыдумалі варыянты, якім чынам мы зможам закідваць грошы ў Беларусь, так, каб гэта было максімальна бяспечна для людзей, якіх гэтыя грошы атрымоўваюць. Акно ў свет, якое спрабуе адчыніць Вашынгтон, застаецца шчыльна зачыненым з боку Брусэлю і Вільні. ЗША знялі частку санкцыяў з рэжыму ў Менску, аднак абмежаванне еўразвязу фактычна нівелююць вяртанне Беларусі ў сусветную эканоміку. Чым апошнія змены абернуцца для беларусаў у наступным матэрыяле? Злучаныя Штаты афіцыйна пачалі працэс зняцця фінансавых і гандлёвых абмежаванняў з Беларусі. Па выніках дамоўленасцяў з рэжымам у Менску Вашынгтон выдаліць з санкцыйных спісаў Беларусь Калій і беларускую калійную кампанію. Пад амністыю таксама трапілі Белінвестбанк, Банк развіцця і Міністэрства фінансаў Беларусі. Акрамя палягчэння транзакцыяў, Менск атрымаў надзею на размарожванне сваіх доларавых рэзерваў, аб'ём якіх застаецца таямніцаю. Наколькі амерыканскія паслабленні дапамогуць беларускай эканоміцы? Разлічвацца будзе прасцей, там меншыя будуць выдаткі, звязаныя з гэтай аперацыйныя расходы і выдаткі, якія, як гэта называецца, да? Гэта будзе меней, крыху меней затратна, але тут не гаворка нідзе пра тое, што гэта неяк там значна палепшыць стан беларускай эканомікі. Наогул, насамрэч, хутчэй за ўсё, не палепшыць. Пакуль у Менску падлічваюць верагодную выгаду ад візіту Коула, Літва дэманструе прынцыповасць. Гітанас Наўседа падкрэсліў, што еўразвяз прадоўжыў абмежаванне яшчэ на год і жадання іх пераглядаць няма. Самы танны шлях для калію праз порт Клайпеды застаецца закрытым, а амерыканская ліцэнзія пакуль не развязвае лагістычнага тупіку. Лукашенко па сваёй такой постсавецкай супнасці ён трошки пераацэньвае уплыў і загады вашынгтонскага абкаму. Ён думае, што калі вашынгтонскі абком загадае брусельскаму райкому, тым павінны адразу прыняць позу і выканаць. Это даўно няма, і тым больш этого няма пры Трампе. Што датычыць адмены санкцыяў супраць банкаў, то бенефітаў для шараговых беларусаў гэта не прынясе. Карткі замежных сістэмаў Віза і Мастеркард працаваць не пачнуць праз санкцыі еўразвязу. Нельга будзе карыстацца гэтымі карткамі, калі вы ездзіце ў Еўропу, а ў Еўропу ўсё ж таки ездзіць значна болей беларусаў, чым беларусаў, якія ездзяць у ЗША. Галоўная праблема для беларускай эканомікі, калі мы бярэм менавіта эканоміку, не чыісьці прыватныя інтарэсы, гэта ўсё ж таки санкцыі еўрапейскія, гэта санкцыі з боку
у першую чаргу суседзяў. Больш за тое, пакуль Вашынгтон здымае санкцыі з адных банкаў, Брюссель пачынае ціснуць на іншыя. Міжнародная сістэма віза заблакавала разлікі паводле картак Альфа-банку, Белгазпрамбанку, Белаграпрамбанку на тэрыторыі еўрапейскай эканамічнай зоны. Адносна стабільнымі для паездак за мяжу застаюцца непадсанкцыйныя банкі кшталту Тэхнабанку, РРБ ці Необанк Азія. Аднак і там поспех плацяжу цяпер залежыць не ад краіны, а ад канкрэтнага замежнага банку, што прымае аплату. Андрей Сульжыц, Белсат. Лукашенко падчас размовы з прапагандыстамі паведаміў, што мусіць да панядзелка прыняць пастанову наконт затрыманых у Беларусі літоўскіх фураў. Маўляў, вернем мы гэтыя фуры, але для пачатку знізім цану за іх ахову на беларускіх паркоўках. Паводле словаў Лукашенка, яму шкада ж літоўцаў і палякаў. Распавёў ён дэталі перамоваў з дэлегацыяй ЗША, быццам бы сам Дональд Трамп пропонует ему встретиться у Флориде. Да, действительно, американцы в ходе переговоров, третий, четвертый раунд был, они от имени Трампа предложили заключить большую сделку, где будут отражены ряд вопросов, которые в повестке наших переговоров. Ну, я что, отпираться буду? Не то, что уж я там счастлив, но для Беларуси это важно, и для меня в том числе, поэтому я сказал, я это нормально воспринимаю, передайте Дональду, что я согласен, чтобы выработать эту большую сделку, подготовить. Акрамя таго, Лукашенко распавёў пра затрыманне ў Беларусі, цытата, 5 сапраўдных бандзюганаў-кантрабандыстаў. Маўляў, менавіта гэтыя бандзюганы з дапамогай метэазондаў дасылалі ў Літву кантрабандныя цыгарэты. Нагадаем, што менавіта метэазонды, што перашкаджалі працы літоўскай авіяцыі, сталіся нагодай для часовага закрыцця Літвой мяжы з Беларуссю летась увосень. Таксама узурпатар чарговы раз запэўніваў, што больш ніхто не дапусціць 2020 года ў Беларусі. Усе вызваленыя палітвязні, якія засталіся ў краіне на кантролі спецслужбаў, а тыя, каго прымусова выдварылі за мяжу, быць у Беларусі і не павінныя, цытата, бо яны, маўляў, завадатары мяцяжу. Да іншых тэмаў. Працэдура, супраць якой выступае вучэнне каталіцкага касцёлу. Тым часам урад разглядае даць магчымасць жанчынам да 49 гадоў рабіць 2 бясплатныя працэдуры ЭКА. Адпаведны праект указу разглядалі сёння ў Палацы Незалежнасці. Падрабязней Наста Печанькова. Я как президент, а вы как мои подчиненные, мы должны делать все, и не только в год женщины, чтобы женщина была счастлива. А какое счастье у женщины, если у нее нет детей? Кожнай беларусцы па 2 бясплатныя спробы ЭКА. Урад плануе пераглядзець падыходы працэдуры. Пра гэта абвясцілі падчас адмысловай нарады ў Лукашэнкі. Знаете, я сразу вспоминаю Аллу Пугачеву, которая каким-то образом двоих. Я женщинам подарю, соберу эти деньги и подарю. Ну что это за деньги? 6 миллионов мы не можем найти для женщины, чтобы ее осчастливить. Згодна з праектам указу, кожная жанчына будзе мець магчымасць прайсці 2 працэдуры штучнага апладнення, незалежна ад таго, замужам яна ці не. Першы цыкл даступны да 40 гадоў, другі да 49, нават калі першае дзіця ўжо нарадзілася з дапамогай ЭКА. Давайте надо смотреть не как с барского плеча женщинам делают там подарок, а все-таки мы говорим про страну, где демография ниже, не буду брать красивых эпитетов, крайне низкая, у нас проблема с рождаемостью, и в ситуации, если бы у нас было там у каждой женщины 4-5 детей, тогда мы можем говорить, что так и быть, вот с барского плеча, кому не повезло и не иметь там детей. Мы говорим про страну, где рождаемость крайне низкая, и каждый ребенок, каждая беременность, она цена. Раней за кошт бюджэтных сродкаў беларускі маглі зрабіць ЭКА толькі один раз, а наступныя спробы мусілі аплочваць самастойна. Адпаведная праграма стартавала ў 2021 і дапамагла нарадзіцца больш як 2,5 дзяцей. Логичнее делать бесплатными 3 попытки, потому что тогда это превращается в какую-то более-менее адекватную вероятность. И хотя, опять-таки, спасибо, что в принципе такая опция есть. Хорошо, что эти попытки делаются, 2-я добавляется. Это прекрасная, на самом деле, новость. Но в идеале, чтобы добавили хотя бы 3.
Паводле статыстыкі мамамі пасля першай працэдуры ў сярэднім робіцца каля 34% беларусак. Тады як больш за 60 гатовыя спрабаваць паўторна. Эта процедура нигде в мире не приближается даже там, к 100% или там, к 80%. Это вероятность 1 к 3, если очень упростить. На сёння ў краіне мінімум у 14% сужэнцаў выяўляюць бясплоддзе, 5% праз праблемы са здароўем мужчыны. Яшчэ каля 15-20% цяжарнасцяў заканчваюцца выкідышамі. Настя Печенькова, Белсат. Журналістам выдання «Наша Ніва» ўдалося дазваніцца да бацькі Анжалікі Мельнікавай. Паводле яго, з дачкой усё добра, і яна, цытата, «даўнавата жыве ў Беларусі». Маўляў, казала яму, што будзе тэлефанаваць сама і звоніць са схаванага нумара. Размаўляў ён апошні раз з Анжалікай зімою, дзеці таксама, мабыць, з ёю. Хоць бацька прызнаецца, што і ўнукаў, і дачку бачыў жыўцом даўно. Пра здымкі з трэнажорнай залы, якія з'явіліся ў сеціве напярэдадні, спадар Артур нічога не ведае. Украінскі блогер Александр Рыкаў, больш вядомы як Балаганов, апублікаваў скрыншоты са сторыс у інстаграме менскай фітнес-трэнеркі Галіны Казанцевай. На іх быццам зніклая былая спікерка каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікава займаецца ў мацоўні Джым-24 на адрасе Незалежнасці 134 ў Менску. Блогер сцвярджае, што скрыншоты даслалі яму з невядомага акаунту. Балаганов сумняваўся ў іх сапраўднасці, але ўсё ж пастанавіў апублікаваць. Тэхнічны аналіз скрыншотаў з дапамогай штучнага інтэлекту паказаў шэраг прыкметаў магчымай маніпуляцыі. У прыватнасці твар на здымках адрозніваецца ад астатняй іх часткі. У зоне твару зафіксаваная значна ніжэйшая колеравая варыятыўнасць, што можа сведчыць пра накладзеную лічбавую маску. Акрамя таго, у той жа вобласці знойдзеныя сляды паўторнага JPEG-сціскання, тыповая прыкмета лакальнага апрацоўвання здымку. На карысць магчымай сапраўднасці фота можа сведчыць, што на левым перадплеччы выявы Мельнікавай на скрыншоце відаць элемент татуявання, падобны да таго, што ёсць у сапраўднай Анжалікі. Аднак і гэты элемент можна падрабіць, хоць і з большымі высілкамі. Канчатковую выснову дэпфейк гэта ці не можна зрабіць толькі пасля аналізу відэа, з якога былі зробленыя скрыншоты. У распараджэнні незалежных медыяў ці блогераў арыгінальнага відэа дагэтуль няма. Анжаліка Мельнікава знікла з публічнай прасторы ў сакавіку летась. Вядома, што яна вылецела з Польшчы ў Лондан. Паводле расследавальнікаў наведала Шры-Ланку і Дубай разам з супрацоўнікам спецслужбаў рэжыму Лукашэнкі Алексеем Лабеевым. Ды ў выніку перастала выходзіць на сувязь. Польская пракуратура вядзе расследаванне абставінаў ад'езду Мельнікавай з Польшчы і ўважае зніклую як пацярпелы бок. Паводле інфармацыі кіраўніка НАУ Паўла Латушкі, дзеці Анжалікі цяпер у Беларусі, але самой яе там няма. Раней ужо з'яўлялася інфармацыя, што ў розных крыніцаў нібыта ёсць фота або сведчанні пра магчымае перамяшчэнне Анжалікі Мельнікавай пасля ейнага знікнення. У прыватнасці Сергей Ціханаўскі ў адным з сваіх стрымаў згадваў, што нехта паказаў яму відэа з Мельнікавай на волі. Аднак гэтыя матэрыялы ў выніку не публікаваліся, бо немагчыма зверыфікаваць іх сапраўднасць. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Пытанне наконт Анжалікі Мельнікавай задамо ў студыі Белсат спікеру каардынацыйнай рады Арцёму Брухану. А цяпер да іншай тэмы. У Беларусі сілавыя ведомствы прапісалі магчымыя сцэнары нападаў на аб'екты атамнай энергетыкі. Вядзецца пра тэракты, дыверсіі і нават спробы захопу. Адпаведны дакумент апублікаваны на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Ён ужо зацверджаны і будзе выкарыстоўвацца пры ацэнцы бяспекі, у тым ліку на БелАЭС. Супольная пастанова МНС, КДБ і МУС вызначае, як павінна распрацоўвацца так званая мадэль парушальніка. Дакумент, што дапамагае загадзя ацаніць пагрозы і ўражлівасці. У ім улічваюць як вонкавыя рызыкі, напрыклад, дзеянні тэрарыстычных групаў, гэтак і ўнутраныя, уключаючы магчымыя выцекі інфармацыі або дзеянні работнікаў. Сярод патэнцыйных сцэнароў схаванае пранікненне, выкарыстанне падробленых дакументаў, кібератакі, а таксама адкрытыя напады з захопам аб'ектаў або закладнікаў. Таксама аналізуюць маршруты магчымых зламышнікаў, слабыя месцы сістэмы абароны і час, неабходны для рэалізацыі атакі. Такія мадэлі будуць рэгулярна пераглядаць і выкарыстоўваць для ўзмацнення бяспекі.
Макс Корж аб'явіў пра новы вялікі канцэрт, які пройдзе летам у Турцыі. Гэта першы буйны выступ артыста пасля скандальнага шоу ў Варшаве, якое скончылася беспарадкамі і нават дэпартацыяй грамадзянаў Беларусі і Украіны. Тады паводзіны фанатаў паўплывалі нават на далейшыя гастролі Каржа. Быў скасаваны выступ у Казахстане. Канцэрт у Стамбуле запланаваны на 6 чэрвеня і пройдзе на стадыёне футбольнага клубу «Бешикташ», які разлічаны амаль на 42 тысячы гледачоў. Квіткі паступяць у продаж найбліжэйшымі днямі. Раней Корж ужо абвясціў выступы ў румынскім Бухарэшце і нямецкім Дусельдорфе. Тым часам у Беларусі пашырылі так званы чорны спіс артыстаў, чые песні забароненыя на канцэртах і нават у караоке. Цяпер у ім ужо 179 пазіцыяў. Адтуль нечакана выключылі берасцейскі гурт «Дай дарогу», а дадалі расійскіх зорак, сярод якіх гурты «Браття Грым», «Градусы», «Кармен», выканаўцы «Слава», «Анжеліка Варум» і «Гарек Сукачоў». Ну што ж, спадарства, мы свой расклад не змяняем, а таму ўслед за аб'ектывам у нашым эфіры студыя «Белсат», якую падрыхтаваў Віталь Бавін. Вітаю спадарства. Бацька Анжелікі Мельнікавай пацвердзіў у размове з журналістамі выдання «Наша Ніва», што ягоная дачка даўно знаходзіцца ў Беларусі. А што думаюць у камандзе Паўла Латушкіна гэтыя заявы, запрашаю ў эфір. Ужо неўзабаве самае цікавае на вашых экранах і маніторах. Будзем разам, запрашаю застацца. Жывы эфір студыі «Белсат», Вітаўт Ціўчык, Віталь Бабін з вамі працуюць цягам гэтай гадзіны. Ну і сёння мы традыцыйна апытаемся ў вас. Спадарства, у YouTube-трансляцыі можна адказаць на пытанне, што з Анжелікай Мельнікавай. Першы варыянт адказу – яна ў Беларусі, другі варыянт – яна ў трэцяй краіне, і трэці варыянт адказу – якая розніца. Галасуйце, цікава, якое ваше меркаванне. Трэцяя краіна якая можа быць? Маецца на ўвазе, што ані ў Польшчы, ані ў Еўразвязе, ані ў Беларусі. Нешта іншае. Ну так, спецслужбы, дарэчы, не пацвярджаюць тое, што Мельнікава вярнулася на тэрыторыю Еўразвязу, а пакуль што паразмаўляем пра эканоміку ў кантэксце перамоваў Лукашэнкі з Джонам Коулам і вызваленняў палітычных зняволеных. Пастанова ЗША гэта пытанне іх нацыянальнай палітыкі, а пазіцыя Літвы наконт санкцыяў супраць Беларусі не мяняецца. Пра гэта заявіў дарадца прэм'ер-міністра Літвы Ігнас Дабраволскас. Тое ж самае бачанне і ў прэзідэнта Літоўскай рэспублікі Гітанаса Наўседы. Ён нагадаў, што нядаўна Еўразвяз падоўжыў свае санкцыі датычна Беларусі яшчэ на год. І цягам гэтага тэрміну, цытата, няма ні магчымасці, ні палітычнага жадання вяртацца да іх перагляду. Гітанас Наўседа мяркуе, што для Лукашэнкі ствараецца заганны механізм матывацыі. Адных зняволеных адпускаць, іншых саджаць, а затым чакаць новых саступак. Такія перасцярогі прэзідэнт Літвы надойчы асабіста выказаў спецпасланніку ЗША ў справах Беларусі Джону Коулу. Сам жа Лукашенко літаральна сёння бажыўся прапагандыстам свайго пулу, што ўвогуле не прасіў амерыканцаў адмяняць санкцыі. От имени Трампа предложили заключить большую сделку, где будут отражены ряд вопросов, которые в повестке наших переговоров. Ну, я что, отпираться буду? Ну, естественно, я у них никогда не просил ничего взамен, даже по санкциям. Никогда. Таксама менавіта пасля перамоваў з Коулам Лукашенко вярнуўся да заблакаваных у Беларусі літоўскіх фураў. Ён паабяцаў прыняць пастановы і, магчыма, з панядзелка пачаць іх вяртання. І дадаў, што да яго звярнуліся палякі, якія хочуць вывесці свае зарэгістраваныя ў Літве цяжкавікі праз беларуска-польскую мяжу. На гэта Лукашенко прапанаваў адкрыць яшчэ адзін любы польскі пункт пропуску. Студыі «Белсат» з'явіўся наш калега Александр Кнырович, бізнесовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера». Вітаем, добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Александр, на ваш погляд, ці можна лічыць выгадным тую угоду, якую заключылі Джон Коул і Александр Лукашенко напярэдадні, ну, перадусім пра зняцце санкцыяў з Міністэрства фінансаў, а таксама з двух банкаў, Банк развіцця і вось Белінвест. Як вы ацэньваеце?
Ну, пакуль гэта больш нейкі такі аванс, таму што такіх наўпроставых выгад і такіх паступленняў у бюджэце у асабісты гаманец Лукашэнкі ад зняцця менавіта гэтых санкцыяў не будзе. Мы разумеем, што тое, што мы бачым зняццё санкцый беларускай калійнай кампаніі ці з Белкалі, гэта пакуль такія крокі да той самай вялікай угоды, big deal паміж Трампам і Лукашенко. Пытанне, наколькі яна будзе наколькі яна будзе большая, але, канешне, гэтае зняццё санкцый з калійнай нашай галіны не дазволіць пакуль прадаваць на больш маржынальныя рынкі і штосьці такое зарабляць. Пакуль гэта больш аванс. Тое, што датычыцца Міністэрства фінансаў, банк развіцця Белінвестбанка, і гэта такія стратэгічныя зняццё стратэгічных санкцый. Чаму? Таму што раней санкцыі былі накірованы, каб Беларусь не магла разлічвацца ў доларах. Увогуле не могла разлічвацца в доларах, і гэта ўплывала на эканоміку. Гэта замінала нашым знешнім разлікам, канешне, з Бразіліяй, з Індыяй, з шмат якімі краінамі, таму што, вось ведаеце, вось гэтая тэза аб тым, што мір неяк адмаўляецца ад долара, мір уходзіць на іншыя валюты, яна існавала толькі ў галаве у беларускіх дзяржСМІ і у Азаронка з мукавозчыкам, таму што сапраўды дагэтуль свет разлічваецца амаль на 60% ў доларах, на 20% еўра, і доля разлікаў там у кітайскім юані толькі 3%. Таму гэта вельмі ўплывала, гэта, канешне, паслабленне, але пакуль гэта толькі малыя крокі, якія не вядуць да нейкіх значных прыбыткаў для Лукашэнкі. Спадар Александр, перад нашым эфірам я зазірнуў на афіцыйную старонку Міністэрства скарбу ЗША і паглядзеў спіс санкцыяў, і там усе гэтыя суб'екты, якія фігуруюць у медыях, што нібыта санкцыі з іх знятыя ці прыпыненыя, усё яшчэ ёсць у спісе. Там ёсць і Біоінвестбанк, і беларуская калійная кампанія. Зрэшты, калі казаць пра беларускі калій, то мы не ўпершыню чуем, што ЗША прыпыняюць санкцыі датычна гэтай сыравіны беларускай. Аднак у чым розніца? Раней таксама заяўлялі пра зняццё санкцыяў. Ну, вы ведаеце, напэўна, гэта Міністэрства скарбу ЗША ўсё ж такі працуе праз нейкія дакументы, якія павінны быць падпісаныя, павінны быць там замацаваны, прайсці афіцыйна да іх. Напэўна, мы праз некалькі тыдняў пабачым ўсё ж такі некаторыя змены, але я звярнуў бы ўвагу нашых гледачэй аб тым, якая фармуліроўка, напрыклад, зняцця санкцыяў з міністэрства, з нейкіх банкаў, з Міністэрства фінансаў. Яна гучыць не як цалкам зняццё санкцый, а як некае паслабленне санкцый, то есть пераход у іншы рэжым. Таму трэба, канешне, паглядзець уважліва тое, што будзе прапісана ў дакументах, а не тое, што кажуць Лукашенко і яго паплечнікі. Но што датычыцца таго самага калія, ведаеце, няма ў свеце такога становішча, чтобы пакупнікі стаялі ў чарзе за беларускім каліем. Все працуюць зараз, калія больш чым дастаткова ў свеце, все працуюць, пераключыліся нашы класічныя маржынальныя спажыўцы, якіх я ўжо казаў, Бразілія ці Індыя, ці частка ў ЗША, пераключыліся на іншых пастаўляльнікаў, і няма такой праблемы, што вось сёння ЗША абвесціла зняцце санкцыяў, а заўтра у нас уже здравствуйте. Не, гэта не так. І гэта будзе яшчэ намацоўвацца вельмі і вельмі доўга, таму пакуль прыбытак такі тэарэтычны. І ввогуле, як я падкрэсліў, гэта ўсё яшчэ такія авансы з боку ЗША да Лукашэнкі в такім чаканні сапраўды вялікіх падзей. Спадар Александр, што датычыць Літвы, бо Лукашенко сёння сказаў, што цягам выходных хоча развязаць праблему з вяртаннем літоўскіх і польскіх, дарэчы, фур праз тэрыторыю еўразвязу назад, якія захрослі на нашай тэрыторыі. Ці гэта таксама спроба наладзіць нейкі кантакт з Вільняй адносна зняцця санкцыяў і выкарыстоўвання Клайпедскага порту таксама? Я ўпэўнены, што гэта так, таму што, канешне, все заўважылі, все пабачылі, што спадар Коул прыляцеў у Мінск не наўпрост праз паўночны полюс ці праз Владзівасток, але ўсё ж такі праз Вільна, дзе ён правёў гэтыя самыя перамовы, і для таго, каб беларускі калій пайшоў у ЗША ці ў іншыя краіны, трэба дамова з Клайпедай, таму што калі ён ідзе праз расійскі транзіт, гэта, канешне, яго вельмі ўдаражае, і зноў Пуцін кантралюе гэты транзіт. Таму, канешне, спадар Коул вёў перамовы з урадам Літвы, канешне, такім прадметам была магчымасць транзіта, канешне, Літва выстаўляла свае умовы. Гэта і тыя самыя грузавікі, якія захапіў Лукашенко, таму што ён незаконна трымае гэтыя грузавікі. Канешне, гэта паветраныя шары, якія чамусьці ляцяць на Літву. Літва выставляе свае умовы. І, канешне, я ўпэўнены, што Літва
вось гэтым выпадкам будзе карыстацца і будзе прапанаваць, напрыклад, ЗША на сувалкаўскі карыдор ці побач паставіць 1000 жаўнераў ЗША, каб мець некую бяспеку. Я ўпэўнены, што Літва будзе карыстацца гэтым, і вось гэтая жорсткая рыторыка зараз літоўскага кіраўніцтва, гэта частка такой вялікай гульні, якая, я вельмі спадзяюся, скончыцца для ўсіх бакоў добра. Прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Владзімір Жыгара, ацэньваючы навіну пра зняцце санкцыяў, звярнуў увагу на прыпыненне санкцыяў адносна банкаў. Ён мяркуе так, напісаў, што банкі гэта галоўнае, цяпер ваеннай прамысловасці будзе прасцей і хутчэй працаваць, больш зручна. Далей піша, банкі гэта найважнейшае звяно ва ўгодах па таварах двайнога прызначэння. Спадар Александр, ці вам штосьці вядома наконт такога кшталту аперацыі, ці сапраўды банкі тут могуць выкарыстоўвацца ў нават ваенных мэтах? Агулам, канешне, калі мы працуем з ваенна-прамысловым комплексам і кажам аб ім, то, канешне, ёсць дзяржаўныя банкі, якія актыўна ўжываюць, якія актыўна праводзяць гэтыя аперацыі. Але я падкрэслю, што зараз няма поўнага зняцця, ёсць паслаблення. Па-другое, банк развіцця не займаецца камерцыйнымі аперацыямі. Банк развіцця – гэта банк банкаў, які працуе ўнутр краіны, прыцягвае пазыкі, але ён не займаецца знешнім гандлем ввогуле. І таму мы можам павінны казаць пра Белінвестбанк. На Белінвестбанк былі введзены санкцыі не таму, што ён займаўся менавіта ваенна-прамысловым комплексам, гэтага нет у пастановах введзення гэтых санкцый. Таму, канешне, гэта магчымае паслабленне. Але я ўпэўнены, што гэта не будзе поўнае зніццё. І, канешне, ЗША будуць сачыць за тым, як выкарыстоўваецца гэта зніццё санкцыяў, ці яно выкарыстоўваецца для калі спажывецкіх тавараў, ці за кошт гэтага пачынаюць гандляваць небяспечнай зброю, напрыклад, з Іранам, з якім ваюе ЗША. Я ўпэўнены, што гэта не будзе так лёгка. Лукашенко таксама казаў пра тое, што амерыканцы думаюць над пакупкай нежынскага рудніка калійных соляў. Гаворка там пра $3 мільярды, але, в прынцыпе, спецыялісты мусяць ацаніць яшчэ дадатковыя нейкія кошты, і, напэўна, сам Александр Лукашенко разлічвае, што можна прадаць даражэй, там за 3 мільярды 300 мільёнаў, калі я не памыляюся, раней такая лічба называлася. Пры этом ён сам падкрэсліў, што амерыканцы хоць і багатыя, но не хочуць шмат плаціць і будуць гандлявацца. На ваш погляд, ввогуле, ці варта Беларусі прадаваць амерыканцам гэты руднік, наколькі можа быць выгаднай вось гэтая угода? Калі гэты руднік быў бы праданы кампаніям ЗША, я першы быў бы за. Чаму? Чым больш кампаній ЗША, тым менш уплыў Расіі. Гэта было бы вельмі добра і для Лукашенка, і для беларускіх дэмакратычных колаў. Гэта бы азначала значна больш незалежнасць. Але гэтага не будзе ніколі, пакуль Лукашенко кіруе краінай. Ніводная амерыканская кампанія, гледзячы на тое, што тварыў Лукашенко з іншымі замежнымі інвестарамі, не будзе ўспрымаць краіну як бяспечную краіну для інвестыцыяў. Таму што сёння я сказал, я прадаю 3 мільярда 300, а заўтра ўжо вёў пастанову, та, якая у нас ёсць з сакавіка 22 года, аб тым, што 1800 замежных інвестараў не маюць магчымасці карыстацца сваімі правамі, не маюць магчымасці выходзіць з Беларусі, выводзіць прыбыткі, неяк быць уласнікамі сваіх прадпрыемстваў. Таму гэтай угоды продажы нежынскага камбіната не будзе, пакуль Лукашенко кіруе краінай. Але калі, напрыклад, ён прадасць толькі нейкую частку акцыяў, напрыклад, там 49%, каб гэта быў некантрольны пакет. Это можа быць? У Беларусі няма рынка акцыяў, Беларусі няма... Ведаеце, калі вы прадаеце, гандлюеце акцыямі, то вы спадзяецеся на тое, што вы зможаце зарабіць за кошт таго, што яны будуць даражэць, і нейк гэта будзе прадметам гандлю. У Беларусі няма рынка акцыяў, ні одная беларуская акцыя не гандлюецца дзяржаўных прадпрыемстваў. Ведаем, што Нежын – гэта дзяржаўнае прадпрыемства, недзе ў Нью-Йорку, у Варшаве і не гандлюецца ў Маскве. Таму ніводзін амерыканскі інвестар не будзе ўспрымаць гэта як добрую інвестыцыю. Гэтага не будзе, мы можам, ведаеце, зарабіць з вами некае пары на год, на два, і з нашымі глядачамі паглядзець, як будуць разгортвацца падзеі. Я ў гэтым упэўнены. Калі заставацца ў тэме Беларусь-Калію і глядзець на гэтыя заявы, нейкія медыйныя, ведаеце, заявы аб зняцці санкцыяў, так як гэта выглядае
то колькі Беларусь можа зарабіць пасля такіх крокаў ЗША? Вы кажаце, што няма чаргі за гэтай сыравінай зараз на сусветным рынку, але тым не менш, нейкі ж эфект эканамічны мае быць. Ну, мы прапановвалі нашим гледачам Белсату у атмасферы гэтыя разлікі, і ўвогуле я лічу, што гэта можа даць дадаткова 1% да беларускай эканомікі. Гэта, магчыма, 700, 800, 900 мільёнаў долараў у самым аптымістычным, найлепшым выпадку. Гэта розніца паміж той цаной, па якой зараз мы прадаем калій у Кітаі, і той, якая ёсць на маржынальных рынках, дзе гэта, гэта дарагі прадукт. Гэта розніца, але я нагадаю нашим гледачам, што вось тут ёсць плюс 1% нашай эканомікі. Але за 2 месяцы бягучага года эканоміка упала на 1,2%. Таму ніякае зняццё санкцый з ніякай галіны не могуць увогуле спыніць падзенне зараз беларускай эканомікі. Вось такое становішча. Але чаму тады рэжым Лукашэнкі так дабіваецца зняцця гэтых санкцыяў? Ну, ведаеце, Лукашенко не пісьменны ў эканоміцы чалавек. Апошні год, апошні месяц, вось гэтая барацьба з пасярэднікамі паказвае, што ён не разумее, як працуе эканоміка ввогуле. Ён ввогуле, ведаеце, як я ў балеце, так ён как бы ў эканоміцы. І таму яму падаецца, што калі зняць санкцыі вось з адной галіны, дазволіць нешта яшчэ, дазволіць нешта трэцяе, то вось яму палегчае. Не палегчае, таму што праблема менавіта ў самой мадэлі беларускай эканомікі, якая спынілася значна раней, чым былі введзены санкцыі. Эканоміка Беларусі не расце ўжо з 2014 года. Рост эканомікі Беларусі сярэдні за гэтыя 12 гадоў меней за 1%. Таму ніводнае зняццё санкцый не дапаможа Лукашенка зрабіць эканоміку растучай. Вось гэтыя новыя падыходы з рэформай сістэмы самой і дзяржаўных прадпрыемстваў, так, бясконцыя крэдыты дзяржаўныя, яны таксама не працуюць. То тады ёсць у іх нейкае разуменне выхаду з такой сітуацыі? Калі паўсюль санкцыі, а Расія ўжо зачыняецца для экспарту. Ведаеце, мы казалі ў гэтай студыі в адной з нашых праграм вечаровых аб тым, што у нас ёсць нармальны прэм'ер Александр Генрыхович Турчын, які прыйшоў на сваю пасаду і прапанаваў нейкія захады, зняццё рэгулявання коштаў. Ён казаў аб тым, што нам трэба сябраваць не з Зімбабве, не Карагу, а вяртацца на тыя рынкі, дзе нас ведаюць. Рынкі Арменіі, Азербайджана, Узбекістана, вяртацца тварам да Еўропы. І ён казаў, у нас ёсць адная плынь людзей, якія разумеюць, што трэба рабіць з эканомікай. Я ўпэўнены, што калі б у яго была свабода, ён бы зрабіў шмат добрага для эканомікі. Ёсць іншая плынь чыноўнікаў, у тым ліку якіх падтрымлівае Лукашенка, якая наносіць шкоду. І пакуль іншая гэтая частка існуе, канешне, гэта будзе крок наперад, 2 крокі назад, крок в сторону, але гэта не будзе развіццё эканомікі. Але тут пытанне, ці ўвогуле развіццё эканомікі магчымае без пэўных палітычных зменаў, такіх як рэформа суда, каб суд быў незалежны і іншыя кшталту рэчы. Ведаеце, у свеце ёсць прыклады. Ёсць прыклад Сінгапура, дзе палітычная вельмі жорсткая сістэма стаяла побач з капіталізмам эканамічным, сапраўдным, дзе ніхто не чапаў прадпрыемства, ніхто не здзекаваўся з прадпрымальнікаў. Мы маем таксама цікавую сістэму ў Кітаі, дзе ёсць палітзняволеныя, дзе ёсць кіраванне судамі, але там 92% прыватных прадпрыемстваў, якія робяць больш за 2/3 сёння ВУП краіны. То бок, магчыма развіццё эканамічнае без развіцця палітычнага. Да некага ўзроўня, вядома, але мы яшчэ далёка ад гэтага ўзроўня, і таму калі б былі чыноўнікі пры Лукашэнкі, у якіх была бы воля рабіць эканоміку лепшай, то ў нас быў бы, магчыма, некаторы рост до таго самага ўзроўня, дзе пачынаюць працаваць прынцыпы незалежнасці суда, і астатнія прынцыпы. Гаспадар Александр, дзякуем вам вялікія за гэтую размову нашай студыі. Нагадаю, Александр Кнырович, бізнесовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» быў з намі у студыі Белсат. А тым часам, калі кажам пра гэтыя перамовы паміж амерыканскай адміністрацыяй і Александром Лукашенко, перадусім учора мы размаўлялі з рознымі экспертамі і казалі пра эканамічныя нейкія эфекты для беларускай эканомікі, але ў палітычным сэнсе
сэнсе самае важнае гэта, канешне, вызваленне палізняволеных, сярод якіх у тым была і наша калежанка Кацярына Андрэева. І, дарэчы, асабліва чакала гэтага вызвалення і наша іншая калега, журналістка Дар'я Чульцова. Нагадаем, што журналістак затрымалі разам у той ракавы дзень 15 лістапада 20-го пасля стрыму з плошчы Пераменаў. Дар'я правяла за кратамі 2 гады, і ўвесь гэты час пасля выхаду на свабоду чакала таксама і вяртанне Каці на свабоду. Давайте послухаем. Когда я узнала, что освобождают людей, что среди них Катя, еще не было этому подтверждения. И мы встретились еще раз с подругой, и я сказала, что я пока не увижу, я не поверю, потому что прошлое освобождение было когда массовое. Я до последнего ждала, что в списках среди имен я увижу имя Кати, но его там не оказалось, и я была очень разбита этим, и это очень тяжело эмоционально переносится. Поэтому я ждала до последнего, когда уже увижу ее, когда мне уже люди подтвердят, что она действительно в безопасности, уже действительно вот она физически здесь. Но осознала на самом деле я, наверное, только сегодня утром, когда как раз-таки писала про то, что Катя вышла, и другие политзаключенные тоже вышли. И я это прочувствовала уже на максимуме, и это просто радость, счастье. Каждый такой выход — это особое событие, особая радость для каждого белоруса. Што гаспадарства, сенсацыя Анжэліка Мельнікава ў Беларусі. Пра гэта журналістам выдання «Наша Ніва» паведаміў бацька зніклай спікеркі Каардынацыйнай рады. Таямніцу месцазнаходжання Мельнікавай зноў абмяркоўваюць пасля фота надзвычай падобнай жанчыны ў адным з менскіх фітнес-клубаў. Што праўда, журналісты і штучны інтэлект не здолелі даказаць ні што здымкі сапраўдныя, ні што гэта фейк. У допісе украінскага блогера Балаганов 3 скриншоты з інстаграм-аккаунту gym24.by. Гэта перапосты сторыс з аккаунту фітнес-трэнеркі. Жанчына на гэтых кадрах вельмі падобная да зніклай амаль год таму спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Журналісты Reform News вызначылі, што здымкі зрабілі ў мацоўні, адкрытай летась у студзені. Таксама яны заўважылі, што на левым перадплеччы жанчыны на скриншотах трошкі бачнае татуяванне. У Анжэлікі ў гэтым жа месцы ёсць тату, зробленае ў 2023. Значыць, гэта не могуць быць архіўныя менскія кадры. Пры гэтым аўтары артыкулу не могуць адназначна сказаць, дэпфейк гэта ці не. А сёння журналісты нашай Нівы датэлефанаваліся да бацькі Мельнікавай. Я ведаю, што яна ў Беларусі. З якога часу, даўнавата. Нічога яна не знікла. Наколькі я сам ведаю, жывая і здаровая, і дзеці, мабыць, з ёю. Хаця я унукаў і яе асабіста даўно бачыў нажывую. Апошні раз, паводле бацькі, Анжэліка размаўляла з ім зімой. Ён сцвярджае, што Анжэліка сказала не званіць, маўляў, будзе рабіць гэта сама. Але калі тэлефануе, то са схаванага нумару. З намі на відэасувязі Артём Брухан, спікер Каардынацыйнай рады і намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Добрый вечар, Артём. Добрый вечар. Як пракаментуеце заяву бацькі Анжэлікі Мельнікавай выдання «Наша Ніва»? Калі гэта праўда, што Анжэліка знаходзіцца ў Беларусі жывая, здаровая, я магу сказаць, што гэта мы радыя, што яна жывая, што з ёй усё ў парадку, што яна здаровая. Гэта першая эмоцыя, гэта першыя думкі, якія прыйшлі мне ў галаву, калі я прачытаў гэтую навіну, што бацька пацвердзіў, бо сапраўды доўгі час мы нават не ведалі, ці жывая яна, дзе яна знаходзіцца, і калі ёсць ужо зразумелая нейкая больш-менш інфармацыя, гэта шмат што пацвярджае, што вось чалавек жывы і з ёй усё ў парадку. Гэта першая думка, першы тэзіс, які прыйшоў у галаву. Артём, вы працавалі з Анжэлікай, вось калі вы пабачылі гэтыя скриншоты, фота, нібыта зробленыя ў Менску. Вось тут некаторыя выданні лічаць, што гэта фейк, некаторыя, што гэта сапраўдныя здымкі. А як вы мяркуеце? Ці пазнаеце Анжэліку? Ведаеце, я тут не эксперт, тут хутчэй журналісты-расследавальнікі, спецыялісты могуць даваць нейкія ацэнкі. Зразумела, што яна падобная, але што тычыцца тэхналогіяў, штучнага інтэлекту і іншых рэчаў,
мне складана каментаваць, але адзінае, што могу пацвердзіць, што каманда народнага антыкрызіснага ўпраўлення перадала дадзеныя скриншоты ў адпаведныя польскія органы, каб яны ўжо даследавалі гэта больш сістэмна, каб даць ацэнку, адзнаку таму, што там на гэтых фотаздымках знаходзіцца. Бо я, напрыклад, не магу даць пацверджанне, ці то даць, ці не, бо не з'яўляюся ў гэтай галіне экспертам. Вас не засмучае ўвогуле фармулёўкі, якія гучаць у выданні з вуснаў бацькі Анжэлікі Мельнікавай пра тое, што ён яе даўно не бачыў, што ён меркавана думае, што яна знаходзіцца ў Беларусі разам з унукамі, што апошні раз ён размаўляў з ёю узімку, што яна звоніць да яго з засакрэчанага схаванага нумару, ну і гэтак далей. Ну, зразумела, гэта выклікае такія падазрэнні, да, гэта выклікае некаторыя думкі, але агулам хутчэй за ўсё вось па гэтых фотаздымках, па гэтых фактах, які кажа бацька. Канчаткова паўтаруся, хацеў бы зазначыць, што Анжэліка Мельнікава, яна таксама з'яўляецца грамадзянкай Польшы, і польскі бок, польская дзяржава можа зрабіць запыт у дачыненні да беларускіх уладаў, да рэжыму, што з яе грамадзянкай, ці сапраўды яна знаходзіцца на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. І вось дачакацца афіцыйнага адказу па гэтаму пытанню, бо пакуль сапраўды гэта ўсё, ведаеце, вось такія хтосьці штосьці дзесьці сказаў, а вось афіцыйнага пацверджання, афіцыйнай пазіцыі, у тым ліку польскага боку, які праводзіць расследаванне, польская пракуратура праводзіць расследаванне па крымінальнай справе па артыкулу 189 незаконнае ўтрыманне чалавека, гэта вось факты. Калі Анжэліка Мельнікава супрацоўнічае з беларускімі спецслужбамі альбо знаходзіцца пад кантролем беларускіх спецслужбаў, ці вы лічыце, што беларускі бок можа даць такі нейкі разгорнуты альбо які-кольвек адказ польскаму боку на такі запад з польскай пракуратуры? Ну, давайте пачакаем. Пакуль, ведаеце, гэта мы пераходзім у бок спекуляцыяў, да? Вось калі то, калі не. Давайте дачакаемся. Калі не дадуць адказ, ці дадуць адпіску, ну вось з гэтага будзем сыходзіць. Так, зразумела, што рэжым можа нічога не адказаць. І гэта такое развіццё падзеяў можа быць. Але я бы ўсё ж такі заклікаў трымацца афіцыйных крокаў, афіцыйнай пазіцыі, як дзяржаўных органаў Рэспублікі Польша, які займаюцца правядзеннем расследавання, так і, магчыма, з боку рэжыму, на тэрыторыі якога знаходзіцца Анжэліка Мельнікава. Артём, акрамя таго, што знікла Анжэліка Мельнікава летась, мы ведаем, што з рахунку фонду «Беларусь Ліберты» было знята сума каля 150 тысячаў еўраў, якая ў тым ліку мелася прызначацца для кіберпартызанаў. Ці ў вас, у каманды Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, вось за гэты год з'явілася нейкая дадатковая інфармацыя, дзе могуць быць гэтыя грошы, на якім рахунку, куды яны пайшлі? Не, у нас няма ніякай інфармацыі, бо доступ да рахунку мелі менавіта кіберпартызаны, і больш інфармацыі можа быць у іх. Мы ніякага доступу да гэтага не мелі і даведаваліся шмат што, так і як і ўсе астатнія праз медыа. Таму больш інфармацыі могуць валодаць кіберпартызаны менавіта. Беларусы, у прынцыпе, мы журналісты таксама задаемся пытаннямі досыць такімі відавочнымі. Калі журналісты, напрыклад, выдання «Наша Ніва» дазваніваюцца ўсё ж такі да сваякоў Анжэлікі Мельнікавай і выцягваюць нейкую інфармацыю пра яе, чаму альбо што перашкаджае ейным калегам, то бок зніклай спікеркі, у тым ліку чальцам каардынацыйнай рады рабіць тое самае? Нічога не перашкаджае. Пытанне палягае на тым, што журналісты займаюцца расследаваннямі, чальцы каардынацыйнай рады не займаюцца журналісцкімі расследаваннямі. Зразумела, што мы спрабавалі ў свой час выйсці на сувязь як і з мужам Анжэлікі Мельнікавай, з яе блізкімі, роднымі,
але гэтага не атрымалася ў свой час. Вось калі зараз журналістам атрымалася, гэта вельмі добра, бо яны займаюцца той працай, якой как бы журналісты і займаюцца. Таму я лічу, што калі ёсць людзі, якія разумеюць, як гэта лепш зрабіць, каб не было ніякіх думкаў наконт таго, хто гэта робіць, ніякіх рызыкаў для гэтых людзей і у тым ліку для бацькі Анжэлікі Мельнікавай, я думаю, што гэты падыход можа быць. Таму казаць, што гэтым павінны займацца ўсе чальцы каардынацыйнай рады, мне падаецца не зусім зразумелым. Калі казаць пра каардынацыйную раду, мы ведаем, што гэты орган запісаны ў некаторых дакументах заходніх дзяржаваў, калі пералічваюць структуры беларускіх дэмакратычных сілаў. І сама Анжэліка, калі была на пасадзе спікеркі, была ў замежных дэлегацыях, сустракалася, напрыклад, са старшынёй Еўрапарламенту. Ну, скажем так, была заўважная асоба. Вось вы цяпер з'яўляецеся спікерам каардынацыйнай рады. Калі вы бачыцеся з замежнымі палітыкамі, ці яны вас распытваюць пра тое, што адбываецца з Анжэлікай? Па-рознаму. Па-рознаму часам задаюць гэтыя пытанні, часам не. Гэта залежыць хутчэй ад тых палітыкаў, якія асабіста былі з ёй знаёмыя, зразумела, іх турбуе яе лёс, таму такія пытанні ёсць. Але на кожнай сустрэчы, зразумела, гэта не ключавая тэма. Павел Латушка асведчыў, што чальцы каардынацыйнай рады праходзілі як сведкі ў справе знікнення Анжэлікі Мельнікавай, дапытвалі у тым ліку гэтых сведкаў. Як зараз адбываецца гэты працэс? Якія апошнія адказы атрымалі з пракуратуры? Павел Латушка прыходзіў да нас у эфір раніцай з Белсатам, апавядаў нейкія падрабязнасці. Што вы можаце распавесці? На якім этапе зараз гэтая справа? Чаму ўсё ўпіраецца ў пытанне месцазнаходжання Анжэлікі Мельнікавай, а не ставіцца пытанне нейкім чынам па-іншаму? Апошнія навіны, якія былі афіцыйны адказ, той, які агучыў гаспадар Павел Латушка ў эфіры ранішняга шоу Белсату, што яна праходзіць як пацярпелая ў справе па артыкулу 189 крымінальнага кодексу Польшы незаконнае ўтрыманне чалавека. Вось гэта апошнія афіцыйныя навіны, якія могу пацвердзіць, распавесці. Іншай інфармацыі ў мяне няма. Чаму не ставіцца пытанне іншым чынам? Гэта хутчэй пытанне да афіцыйных органаў Польшы, у першую чаргу пракуратуры, але мне падаецца, яны ведаюць, як ім лепш весці расследаванне і якія пытанні ў першую чаргу ставіць, каб даведацца, каб дайсці да сутнасці пытання і расследаваць гэтую справу. Спадар Арцём, калі увогуле браць біяграфію Анжэлікі Мельнікавай, мы ведаем, што яшчэ перад 20-м годам яна была намесніцай гендырэктара канцэрну Кока-Кола, прадстаўніцтва Кока-Кола ў Беларусі. На вашу думку, на вашу ацэнку, улічваючы той рэжым, які пануе ў нашай краіне, ці можна было быць на такой пасадзе, не маючы даху ад спецслужбаў, не маючы нейкай супрацы з КДБ? Ну, гэта зноў мы заходзім на поле спекуляцыяў. Я не ўпэўнены, што абавязкова мог быць дах з КДБ. Я думаю, што, магчыма, нейкія кантакты былі, безумоўна, але наколькі яны былі глыбокімі, наколькі гэта была супраца сістэмная, гэта зноў поле для спекуляцыяў. Я разумею, што гэта вельмі часам цікава паспекуляваць на розныя тэмы, звязаныя там з тым, што адбылося, але я бы ўсё ж такі прапанаваў базавацца на фактах. Я думаю, што шмат што мы зможам з вами даведацца, я спадзяюся, калі будуць раскрыты архівы КДБ. Вось тады, канешне, зразумела, мы будзем ведаць, ці супрацоўнічала яна, з якога часу, як гэта адбывалася. Але пакуль мы не ведаем, не бачым гэтых дакументаў даволі сакрэтных, гэта ўсё будзе размова вось на ўзроўні магчыма так, а магчыма зусім інакш. Спадар Артём, ёсць расследаванне нашых калегаў з выдання «The Insider». Мы ведаем пра сувязі Анжэлікі Мельнікавай з агентам КДБ, нават з супрацоўнікам спецслужбаў, спадаром Лабеевым. Ведаем пра яе агульныя падарожжы на рознага кшталту курорты на Шры-Ланку. Што вы пра гэта ўсё думаеце?
Гэта можна адмаўляць і казаць, што гэта спекуляцыя? Не, я не кажу, што гэта спекуляцыя, але мы не ведаем кантэкста, як гэта адбывалася. Ці ведала Анжэліка Мельнікава, што гэта супрацоўнік выведкі і КДБ, ці не ведала, якім чынам гэта адбывалася. Мы, паўтаруся, шмат што не ведаем. Вельмі проста скласці некаторую інфармацыю і выкласці карцінку, якая нам бачыцца. Але ўсё ж такі я бы рэкамендаваў сыходзіць з фактаў, канкрэтных фактаў. Да, гэтыя сустрэчы былі, гэтыя паездкі былі, але ці ведаем мы, які кантэкст гэтых сустрэчаў? Ці ведала яна, што ён супрацоўнік КДБ? Ці гэта быў проста, як кажуць, вось гэта гісторыя пра мядовую пастку? Шмат што нам невядома. І вось тут мы заходзім на вось гэтую тонкую грань вось гэтых размоваў. Я паўтаруся, у нейкай ступені спекуляцыяў. На дадзены момант ёсць зразумелая афіцыйная пазіцыя польскай пракуратуры, дзе ёсць крымінальны артыкул 189, і ёсць расследаванні журналістаў, якія дадаюць вось гэтай гісторыі шмат якога кантэксту. Але гэта не поўная карціна, з якой можна зрабіць цалкам 100% адназначны вывад. Мы ведаем, што прадстаўнікі беларускай апазіцыі падвяргаюцца пераследу як з боку рэжыму Лукашэнкі, гэтак і з боку Расіі. Прытым, паводле некаторых іншых прыкладаў, спецслужбы варожыя дастаюць нават прадстаўнікоў апазіцыі ў нейкіх дзяржавах, якія маюць прыязныя стасункі з Масквой. Ведаем таксама, што Анжэліка Мельнікава, яшчэ будучы тут, ездзіла у прыватнасці на Кубу, дзяржава, якая вельмі прыязная Крамлю. Ці тады у вас гэта, у вашай каманды не выклікала падазрэнняў? На той момант мы не ведалі, што яна ездзіла на Кубу, яна не справаздачвалася наконт гэтай паездкі. Таму тут хутчэй магу сказаць, што гэта магло выклікаць нейкія пытанні, але гэтай інфармацыі у нас на тот момант не было. Потым, калі ўжо расследавальнікі шмат што выкрылі, зразумела, конечно, калі мы трошкі раней ведалі тыя краіны, у якіх яна была, гэта магло выклікаць больш пытанняў, але хацеў бы зазначыць, што яна двойчы праходзіла паліграф. Пасля аднаго з гэтых паліграфаў яна расплакалася, збегла і праходзіла яго па-іншаму. Тут не ўзнікаюць дадатковых пытанняў? Не, зразумела, што па-рознаму чалавек эмацыйна гэта мог праходзіць. Гэта не такая простая працэдура, але так, з іншага боку, спадар Азараў паведаміў, што яна прайшла гэты паліграф. Не давяраць яму на той момант падставаў ніякіх не было. Спадар Артём, з аналітычнага пункту гледжання, калі мы глядзім вось гэтыя скрыны, якія былі апублікаваныя на акаунце сілоўні ў Менску, на вашу думку, навошта вось гэтыя фота, там, ці мы не ведаем, ці гэта фота, ці гэта нейкая містыфікацыя, яшчэ няма дакладнага тут вердыкту, навошта яны ўвогуле з'явіліся ў публічнай прасторы, і ці не ёсць гэта супадзеннем тое, што гэта адбываецца акурат тады, калі вызваляюцца палітвязні, калі Джон Коул прыязджаў у Менск? Ну вось, як мы кажам, зноў мы заходзім на гэтае поле спекуляцыяў, але хацеў бы зазначыць, што менавіта вось сёння, ці праз некалькі дзён фактычна будзе афіцыйны год, як знікла Анжэліка Мельнікава, былая спікерка каардынацыйнай рады. Таму я думаю, што, як кажуць, супадзенне не думаю. Артём, яшчэ такое пытанне, напэўна, практычнае. Калі ўсё ж такі Анжэліка Мельнікава ў Беларусі, як цвердзіць ейны бацька выданню «Наша Ніва», чаму яе ніхто не бачыў? І калі бачыў, чаму ніхто пра гэта нідзе яшчэ не паведаміў? Мусіла дзесьці з'явіцца гэтая інфармацыя. І калі з'явіліся гэтыя фотаздымкі, проста ў адкрытую, ці гэта не чорны піар гэтай сілоўні, ці гэта ўвогуле, што гэта ўсё значыць? Складана казаць, паўтаруся, гэта вельмі такая сапраўды гісторыя амаль узроўню містыфікацыі,
Але калі глядзець так паспрабаваць разгледзець больш дэталёва, выглядае так, што гэта не зусім проста гэта мацоўня праводзіць чорны піар, хутчэй гэта спланаваная акцыя, спланаваны зліў, каб прадэманстраваць, што вось Анжэліка Мельнікава жыва, што яна ў Беларусі, што яна трэнуецца, займаецца спортам, і я думаю, каб падагрэць цікавасць да знікнення Анжэліка Мельнікавай праз год, як гэта сапраўды адбылося. У чых гэта інтарэсах, ну, хутчэй, з майго пункту гледжання, ў інтарэсах рэжыму, але з іншага боку, гэта дэманстрацыя таго, што яна як мінімум жыва, што з ёй як мінімум усё ў парадку з фізічнага пункту гледжання. Мы не ведаем, можа яна знаходзіцца пад кантролем і яе проста вывезлі, як, напрыклад, у свой час Пратасевіча прадэманстраваць, што ўсё ў парадку. Тут зноў заходзім на поле спекуляцыяў. Таму я тут больш не хацеў бы вось гэтым займацца, але так ці інакш хацеў бы зазначыць, што тое, што такія здымкі з'явіліся менавіта зараз, і яны дэманструюць, што яна як мінімум жывая і што яна на тэрыторыі Беларусі, гэта дэманстрацыя таго, што, ну, вось, хутчэй за ўсё, рэжым напамінае нам вось праз год з яе знікнення, што вось яна была і што яна зараз у нас. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Будзем абавязкова сачыць за развіццём падзеяў. Артём Брухан, спікер Координацыйнай рады. І да навінаў рэгіёнаў нашай супольнай рубрыцы з Багамедай пачынаем з Берасцейшчыны. Мясцовыя жыхары і рыбакі паведамляюць пра масавую гібель рыбы ў Кобрыне, Жабінкаўскім і Лунінецкім раёнах. У апошнім на сітуацыю нарэшце звярнулі ўвагу эколагі. Папярэднія слядоў прамысловых забруджванняў не выявілі. Магчымая прычына – надзвычай халодная зіма з лёдам таўшчынёй да паўметра. Гэта магло прывесці да нястачы кіслароду ў вадзе, што і выклікала мор. Хто мусіць папярэджваць такія здарэнні і хто будзе адказваць, пытанне застаецца адкрытым. І вось як выглядае сітуацыя на Лунінеччыне. Смотрите, какие щуки. Здесь. Там вот. Там. Везде в корчах очень много. А еще там возле камыша очень много. Сейчас не поприбивало ее ветром. Потом, когда прибьет, здесь будет вообще просто ужас, что творится. И это не в одном месте. Вон какие аппараты лежат, дохлые. А самое обидное в этом всем, что за гибель этой рыбы виновных не будет. Вот сколько на дне ее дохлой. Вон такие щуки. И ее просто ужас, сколько много. Она тут тоннами выдохла. А далей Піншчына і хранічная праблема занядбаных дарог. Жыхарка аграгарадку Аснежыцы звярнулася мясцовую раёнку у спадзеве дамагчыся рамонту дарогі да дзіцячага садка і школа. Адкаваць ходнікі там не могуць ужо каторы год. Газета адправіла на месца карэспандэнтку, і тая ўпэўнілася, што ходнікаў там сапраўды фактычна не існуе. А з надыходам вясны сітуацыя традыцыйна пагаршаецца. У выніку дзеці ходзяць па гразі і глыбокіх лужынах, прамочваюць ногі і пэцкаюць вопратку. У райвыканкаме абяцаюць рамонту уключаны ў праграму рамонту вуліцаў у аграгарадках на 26 год, а ўласна працы плануюць выканаць у другім квартале, то бок да чэрвеня. І пераносімся ў горадню. Там на танцавальныя вечарыны збіраецца так шмат людзей сталага веку, што яны не змяшчаюцца на прапанаванай ім пляцоўцы клубу «Пушкін». Кожныя выходныя там збіраюцца да 80 асобаў, але раней было ўдвая болей. Людзі перасталі прыходзіць, бо проста не стае месца. Чыноўнікі даводзілі ладзіць танцы ў холе філармоніі, дазволілі гэта, але ці адбудзецца вечарына ў канкрэтны дзень залежыць ад графіку самой установы, стабільнасці няма, але зрэшты гэта ўжо паляпшэнне. Зірніце, з якім задавальненнем людзі вальсуюць.